Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Ек-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Прэтэндэнты на адзінага кандыдата ад апазіцыі пачалі ў межах праймерыз свае выбарчыя турнэ па рэгіёнах. Адначасова актывізуюцца спрэчкі мэтазгоднасці удзелу кандыдатаў ад апазіцыі у прэзідэнцкіх выбарах. Ці доўга пратрымаецца кааліцыя і ці залежыць гэта ад асобы пераможцы праймерыз? Ці гатовыя прэтэндэнты на адзінага да жорсткай барацьбы паміж сабой і якія метады змагання лічаць дапушчальныя? Пра гэта мы сёння пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. На жаль, толькі адзін пакуль дайшоў, самы пунктуальны. Гэта прэтэндэнт на адзінага кандыдата, сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Павел Севярынец. Чакаем намесніка партыі БНФ Алексея Янукевича. Павел, чакаючы, дакладней чакаць Алексея не будзем, пачнем размову. Давайте пачнем с вашай учорашняй паездкі ў Гомель. Скажите, вот гэта ўсё ж таки была такая сустрэча, як я уже сказал, выбарчае турнэ ў межах праймерыз, ці вы паехалі самі па сабе ад партыі? Таму што я чаму пытаюся, бо калі я не памыляюся, была размова пра тое, што усе прэтэндэнты на адзінага будуць нібыта адной такой камандай ездзіць у такое турнэ па рэгіёнах і ўсе разам прадстаўляць сваю праграму, каб не было так, што вот у кагосьці можа больш магчымасцей, у кагосьці менш, хтосьці даехаў, хтосьці не даехаў. Як это было? Насамрэч, гэта абсалютна дапушчальна. Прадугледжана, што з 6 сакавіка у нас адбудуцца супольныя паездкі і само галасаванне. Таму менавіта 6 сакавіка і пачнецца галасаванне ў рэгіёнах. Але на гэтых сустрэчах кожны з выступоўцаў, то есть кожны з прэтэндэнтаў будзе мець па 5 хвілін на выступ і 5 хвілін адказаў на пытанні. Але папярэдне ёсць магчымасць, хто можа, хто хоча, з'ездзіць у гэтыя гарады, дзе адбудзецца галасаванне, і прадставіць разгорнута сваю пазіцыю. Такім чынам я прыязджаю ў Гомель, напрыклад, і 2 гадзіны я размаўляю з людзьмі. Мы ўсталёўваем кантакт, даведваемся, чаго хочуць людзі, раздаем аркушы, напішыце, што б вы хацелі зрабіць у Беларусі, змяніць у Беларусі ў першую чаргу, а наабароце, а што вы для гэтага гатовыя зрабіць. І захапляючая сустрэча, захапляючы досвед, поўная заля, людзі не змясціліся нават на другім паверсе Палескай. Такі дастаткова хітры падыход. Вы спачатку едзеце ў Гомель, прадстаўляеце сваю праграму адзін, потым едзеце з кампаніяй усіх 6 прэтэндэнтаў, але вы-то прыязджаеце ўжо на падрыхтаваную глебу, дзе ўжо как бы людзі ведаюць вас, за вас гатовыя прагаласаваць большасць. Алексей, як вы лічыце, правільна гэта ці не? Я лічу, гэта нармальна. Правільна, неправільна, кожны для сябе вырашае, але не бачу тут ніякай праблемы. Зрэшты, і Павел не першы раз у Гомелі, і ў Магілеве і так далей, і кожны з нас, можа быць, за выключэннем там некаторых, неаднаразова бывалі ўжо ў гэтых гарадах, і праграмы нашы людзі ведаюць, і нас асабіста ведаюць. Ёсць такі падыход, каб асвяжыць такія ўражанні. Я да таго, што калі пачынаюцца паездкі ўсіх разам, 6 прэтэндэнтаў, вы прыязджаеце, вы зараз апошнім часам, скажем, у Гомелі, да прыкладу, не былі, не выступалі, не прадстаўлялі сваю праграму, а Павел толькі што быў. Прыходзяць, практычна тыя ж самыя людзі, там плюс-мінус, якія ўжо ведаюць праграму Павла, а вас, можа, і падзабылі, і вы ж не ў роўных умовах атрымліваецеся. Мы ў роўных умовах у тым пляне, што ніхто мне не перашкаджае сесці паехаць зараз у Гомель. Павел съездил, Павел малайчына, я пакуль што не даехал, значыць, мне трэба будзе нейкім іншым... Садзіць 2. Нейкім іншым чынам дабіраць гэтыя галасы. Зразумела. Дарэчы, паколькі нарэшце сабраліся разам, я хацеў бы закрануць, можа быць, такую тэму. Тут пачаўся такі невялічкі
у сацыяльных сетках, ну я не ведаю, там спрэчка ці скандал ці як яшчэ назваць, хайп пасля майго эфіру з Канапацкай і Кавальковай, і пачалі з таго, вот, а ці гатовы ты, Лукашук, калі да цябе прыйдуць Алексей і Павел, вось ім сказаць, вы упрыгожылі сабой студыю. Ну, паглядзіце, па-першае, для мяне не праблема. Па-другое, ну, выдатна выглядаюць што адзін, што другі. Чаму не сказаць, што упрыгожылі? Але вот, да прыкладу, вы прыходзіце непадрыхтаваны, я яшчэ вот гэтага спічу не кажу, і кажу, гляжу на вас і кажу, вы, хлопцы, упрыгожылі вы студыю. Якая будзе ваша рэакцыя? Вот, Павел. Да нормальная чалавечая рэакцыя будзе. Я тут не бачу праблемаў для абмеркавання. Ну, лепей бы нейкая журналістка жаночага полу такія кампліменты нам выказвала. Адназначна ў гэтым пляне, але, ну, з іншага боку, ну, чаму вы не можаце сказаць праўду? Калі упрыгожылі, значыць, упрыгожылі, ну, чым праблема? Як ёсць, так ёсць. Ну, так. Яшчэ, вот там было фото анонса і было фото вядомае скандальнае, ужо скандальнае Канапацкай. І типа там хочам такога ж фото ад, я цытую нават, ад Пашы і Лёшы. Я-то не супраць, но у мяне в архіве такого фото нема. А у вас, Павел? Ну вот где-нибудь, что вы там, скажем, по пояс голый торс показываете, мускулы свои. Вы ж спортом займаетесь? Спортом все нормально з гэтым. Значыць, такое фото ёсць, але яно у альбоме, у якім я прызнаваўся ў каханні сваёй жонцы, сваёй адзінай каханай. І мы гэты альбом стараемся асоба не паказваць. Ясна, што гэта не тое, чым можна прывабліваць выбарцаў, на мой погляд, там голы торс. В першую чаргу трэба погляды, праграма, настрой, натхненне. Такім чынам. Зрэшты, не асуджаю, я ж кажу, нікога, захацела Ганна зрабіць такое фото і зрабіла. Няхай. Алексей, а у вас? Не, ну ёсць такое Что-нибудь фото, вядома, там такое? на коні з голым торсом, ну, все по канонах. Ну, то есть по-путински так, да? Ну, чаму по-путински? Это рымскія яшчэ стандарты. Вядома, это рымскі стандарт. Так, а чаму, калі я вас вот перад гэтым эфірам попрасіў скінуць мне такую правакацыйную фоту, каб паставіць, вы сказалі, нема ў мяне нічога. Ну, так у меня там в зубах нема Падманваць нічога. пачынаеце ўжо з самага пачатку, да? Ніякага падману тут абсалютна няма. Гэта будзе все наперадзе. Вы, вот, дарэчы, яшчэ одно пытанне, якое вот я задаваў, дарэчы, Павел. Метады, якімі карыстацца падчас вот, ну, этой выбарчай кампаніі. Ну, пакуль што у межах праймерыс. Якімі вот піар-метады вы лічыце дапушчальныя? Вот вы лічыце дапушчальным тое, што вот Алексей, напрыклад, выставіць сваё фото на кані з голым торстам, ці там вот Не бачу праблемаў. чорны піар, вот вы самі можете запусціць які-нибудь чорны піар там супраць Канапацкай, да прыкладу? Ну, глядзіце, я нават не разглядаю гэта. Такой опцыі у маім плане і ў маёй гатовасці удзельнічаць у праймеріс няма. І я патлумачу чаму. Пройдзе 2 месяцы, і ўсе гэтыя людзі павінны стаць адзінай камандай. Адзінства. У гэтым сэнс не ў тым, каб выбраць аднаго, который будзе вышэй за ўсіх, а ў тым, каб усіх з'яднаць. Таму з самага пачатку трэба закладаць паважлівае стаўленне да людзей. Мой прынцып такі, можа у каго іншыя падыходы, але я лічу, што адзінства павінна дасягацца паважлівым стаўленнем, і нават калі хтосьці дзесьці перабраў, ці дапусціў нешта, ці ў запале эмоцыяў зрабіў, трэба прабачыць ісці далей. То есть мы, я думаю, што павінны стаць камандай, таму што ў рэальнасці наш супраціўнік это не хтосьці з канкурентаў па дэмакратычным лагеры. Гэта Александр Лукашенко, ягоны рэжым, это Пуцін і яго імперія. Вось супраць іх, як кажуць, трэба весці рэальную агітацыю і змагацца. Алексей. Ну, я шмат у чым з Павлом пагаджуся. У нейкай ступені, я думаю, што вось мы блізкія па поглядах, ужо ў нейкай ступені ёсць з камандай, ну і ў будучыні, я думаю, што прынамсі некаторыя вот з тых, хто сёння таксама ў гэтай працэдуры удзельнічаюць, могуць і павінныя быць вось часткай этой каманды. Ну, можа быць, не ўсе, но сапраўды нейкі чорны піар тут абсалютна недарэчы. Ну і сапраўды гэта не тое вось тут змаганне ў межах праймерыс, калі трэба выкідваць нейкія вось такія
Ну чаму вот глядзіце сальта марталя для того каб атрымаць нейкія дадатковыя там балы на праймерис. Я з вами не пагажуся. Глядзіце, нягледзячы на тое, што шмат кажуць про тое, што у нас там недасканалая ўся эта сістэма выбарчая, усе гэтыя перадвыбарчыя працэдуры і гэтак далей, я неяк прыйшоў у дзень галасавання на адзін з выбарчых участкаў, стэнд, партрэты прэтэндэнтаў, кандыдатаў, стаіць цёценька і разглядае. Я падышоў да яе, кажу, чытаеце інфармацыю, там, праграмы, там, вытрымкі ці што? Яна кажа, да не, просто фоты разглядаю. Я говорю, так а што ж фоты? Трэба ж пачытаць, што з сябе ўяўляе, там, партыя, дзе працаваў, дзе што. Ай, говорит, ведаеш, што я вот, хто больш сімпатычны, за таго і прагаласую. Так вот, я до таго, што, в прынцыпе, трэба ж неяк і на гэты элемент улічваць, там, зрабіць прыгожае фото, расказаць там пра сям'ю, паказаць, які ты прыгожы, там, вот, ідзе там сонца за спіной, і тут ідзе Павел, трымае за руку жонку, на руцэ другой, там, дзіцё, прыгожа. Ну, то есть, не толькі ж палітычныя праграмы. Ну, я так это думаю. все прыгожа, але беларускі народ мудры. Ён разумее, што застаецца толькі глядзець на фото, это дэкарацыя, гэта спектакль. І як бы, ну, вось, а хто тут сімпатычнейшы? Таму што ў рэальнасці вырашаюць тыя, хто лічаць, а лічаць фальсіфікатары. Яны фальсіфікуюць на карысць Лукашэнкі. Таму ёсць форма, зместу няма. Вось дзеля таго мы праводзім праймерис, каб набраць сілу і каб дамагчыся рэальных выбараў. Для таго адзіны і ёсць. Ён не для ўдзелу ў тым, што прапануе Ярмошына і Лукашенко. І давайце, можа быць, сканцэнтруемся не на знешніх мэтах, там чорны піар, паміж сабой, фоты, это ўсё абсалютна другасна. Першаснае пытанне — это беларускі народ, які прыходзіць, я ж кажу, учора ў Гомелі, там крык нават часам стаяў просто. Людзі сабраліся, яны выплёсквалі свае эмоцыі, яны абураныя тым, што адбываецца у Беларусі, канкрэтна ў Гомелі. Яны разгневаныя на гэтую ўладу. Ось як арганізаваць, як павесці гэтых людзей, як дамагчыся, каб іх пазіцыя, іх інтарэсы былі прадстаўленыя нарэшце ўпершыню за 2,5 дзесяцігоддзя. Вось гэта галоўнае пытанне. Алексей, а ваше меркаванне? Вот вы со мной пагодзіцеся ці не? Таму што мы з вами уже абмяркоўвалі, калі пачалося абмеркаванне таго вот эфира папярэдняга, то в соцсетках, а вот скажите прыгожыя сваім суразмоўцам мужскога полу, а вот і гэтак, маўляў, для цікава больш людзям можа быць насамрэч не палітычная праграма, а вот нейкія такія жоўтыя і смажаныя, ну, я не ведаю, там, факты, ці падача, ці піар такі, вот, вы гатовыя да такого, ці не? Ну, що значить, я гатовы ці не гатовы? Натуральна, ёсць частка грамадства, якая глыбей, чым фота, не занырвае, на жаль. Хацелася б, ну, але гэта натуральна. Ну, і ў гэтым пляне у мяне ёсць добрыя фота, ось у Павла вельмі класныя фотаздымкі, зараз фотасесіі паўсюль. Таму, што тычыцца фота, все ў парадку ў нас. Але у дадатак да таго, што Павел ужо сказаў, з чым я згодны, што ўсё ж такі гэта не пра фотаздымкі і не пра прыгожы знешні выгляд і абгортку, а пра больш важныя глыбінныя рэчы, я бачу ўсё ж такі гэты год і гэтую кампанію не як нешта, вось, што ты тут пасвяціўся і знік. Гэта праца, працяг працы на больш доўгатэрміновую перспектыву. Ясна, што тут аднымі фотаздымкамі ці прыгожымі лёзунгамі не абыдзешся. Ўсё роўна павінна быць той грунт, тая аснова, на якой ты стаіш, і ты ідэі, думкі, якія ты прасоўваеш. На гэтым ўсё ж такі доўгатэрміновы поспех можа толькі грунтавацца. Важная тэма, мы закранем, я зараз просто задам апошняе пытанне Паўлу, якое тычыцца не чорнага піара, але можа быць такой унутрывідавой барацьбы, скажем так. Вот прайшла інфармацыя, што тая ж самая Ганна Канапацкая пайшла на гэты праймерыс толькі дзеля таго, каб адзіным не стаў Павел Севярынец. Вот як вы паставіліся да такой яе заявы і ці гатовыя нешта ў адказ такого ж кшталту адказаць? Ну, Зміцер, Ганна Канапацкая мае права на такія думкі. Кропка. З майго боку ніякага адказу не будзе, рашэнне будуць прымаць людзі. Рашэнне будуць прымаць людзі, беларускі народ, на народным галасаванні. Але вас не пакрыўдзіла такая заява? Я спакойна і нармальна стаўлюся. Это может быть эмоцыйнае выказванне, это можа быць, там, скажем, палітычна афарбаванае выказванне з нейкімі мэтамі, але, ну, я прывык да такіх рэчаў.
все нормально, это нормальный палітычны працэс, поехали далей. Не, я хацеў Да. на гэты конт каротка дадаць. Я думаю, што Ганна просто не пераарыентавалася з мінулых выбараў, калі сапраўды яна пайшла, ці ёй параілі ісці, каб дэпутатам не стала Караткевіч, таму што там чакалася, што будзе Караткевіч. Но тут, напэўна, думае тая самая схема, но, на жаль, тая самая схема тут не пракаціць. Давайте про, можа быть, важнасць. Сапраўды, а яшчэ одно пытанне, ўжо больш на палітычную, эратычную частку закончылі, палітычная частка. Павел, вы ездзіце зараз і прадстаўляеце, і ўжо в эфіры у нас прадстаўлялі сваю праграму. Але, наколькі я памятаю, размова шла про тое, што будзе выпрацаваная нейкая там супольнымі намаганнямі агульная адзіная праграма для ўжо абранага адзінага кандыдата. Гэтая праграма ўжо распрацаваная? Гаворка ідзе пра праграму альбо пра стратэгію. І тая, і другая будуць распрацоўвацца ў выніку паездак. Іншымі словамі, зараз ёсць пэўныя рамкі. Заключана пагадненне, зразумела, як будзе ісці там па аснове стратэгія, напрыклад, калі не рэгіструюць кандыдата альбо адбываюцца рэпрэсіі, тады байкот. З гэтым пагадзіліся ўсе, гэта падпісалі. Але дэталі, калі выходзяць на пратэсты, напрыклад, калі рабіць тую ж самую плошчу, ці рабіць у якім выглядзе, гэтыя дэталі яшчэ пакуль не прапісаныя. Будзе спроба это зрабіць да пачатку галасавання. Можа быць, удасца, можа быць, не. Магчыма, мы пачуем ад людзей, і людзі самі скажуць, чаго яны хочуць. Пераважная большасць людзей будзе выказвацца. У нас закладзеная паўгадзіны просто на выказванні людзей практычна ў кожным горадзе, дзе мы будзем. Дыскусія, спрэчкі і так далей. І па выніках мы ўжо будзем мець і стратэгію раз, і другое праграму, таму што пакуль я абапіраюся на партыйную праграму хрысціянскіх дэмакратаў, але яна неўхільна пашыраецца з кожным горадам, нават яшчэ да пачатку галасавання. Я думаю, што ўключаць у гэтую праграму трэба будзе і палажэнні, праграмныя палажэнні партыі БНФ, і іншых партыяў, якія ўдзельнічаюць, і ўрэшце рэшт на выхадзе мы атрымаем супольную дэмакратычную праграму дзеянняў, праграму пераменаў. Тым больш, што Рыгор Кастусёў з БНФ узначальвае камісію, якая зараз ужо займаецца распрацоўкай вось гэтай агульнай супольнай праграмы адзіна. Так што гэта дынамічны працэс, ён зараз ідзе. Я ж кажу, мы ўчора раздавалі просто аркушы паперы, пыталіся, што трэба. І нам прыходзяць аркушы, гатовы прапанаваць праект рэформы медычнай сістэмы. Супер, класна, доктар, круты, гаворыць, я гатовы. Выдатна. Ну вось, як я уже сказаў, Павел ездзіць па рэгіёнах са сваёй праграмай, чакаючы, пакуль будзе зроблена ці напісаная праграма для адзінага кандыдата, ці там праграма, не праграма, але хай будзе так. Стратэгія і праграма. Стратэгія і праграма. Стратэгія дзеянняў і праграма. Алексей, а у вас ёсць свая праграма? Ну, па-першае, ёсць... Вот завтра вы едзеце, ведаю, Магілёў. Вот з чым вы паедзеце? Вот са сваёй праграмай прэтэндэнта на адзінага ці просто з партыйнай нейкай праграмай? Ну, па-першае, ёсць партыйная праграма. Па-другое, у мяне ёсць пэўнае сваё бачанне, якое удакладняе тыя рэчы альбо ставіць тыя акцэнты, якія в праграме не прапісаныя альбо... Ну, таму што ты в праграме вы не можете прапісаць усё. Пераможнай стратэгіі на 2020 год у мяне няма. І я гэта людзям кажу. Тая стратэгія, якую я бачу рэальнай і выканальнай, яна крыху на больш доўгі час разлічаная, але сапраўды, паколькі ёсць дамоўленасць, што нейкія стратэгічныя мэты мы пастараемся ўзгадніць, каб гэта было нейкае супольнае бачанне, вось выпрацуем гэтае супольнае бачанне і будзем яго трымацца. Але паверце, што сказаць людзям у мяне ёсць. Вот вы прапануеце нам поверыць на слово. Павел прыйшоў, можна сказаць, вот с нататнікам распісаным. А вот вы, вот я вот зараз кажу вам, скажите 3 самыя галоўныя пункты вашай праграмы. І вы скажете, поверьте мне на слово, яны ёсць? Не, я магу сказаць 3 самыя галоўныя пункты маёй праграмы. Гэта... Не партыйнай, а вот кандыдата на адзінага. Алексея Янукевича. Так, абсалютна. Гэта свабода, незалежнасць, адраджэнне.
адпаведна вызваленне асобы, вызваленне эканомікі беларускай, то бок эканамічная палітычная лібералізацыя, гэта выхад з усіх інтэграцыйных утварэнняў, дзе дамінуе Расія, і арыентацыя в першую чаргу на паўночна-атлантычны саюз і таксама на еўрапейскае партнерства, перадусім у галіне бяспекі, умацаванне беларускага войска і нацыянальнае адраджэнне. Я думаю, што тут таксама зразумела, што за гэтым стаіць. Вось гэтыя тры асноўныя моманты. Добра. Александр Красовскі кажа, а давайте выборы без Лукашенко. Ну, давайте. У Павла Севярынца і у праграме яго ці у стратэгіі так і прапісана. Першыя і асноўныя патрабаванні: зняццё з пасады старшыні Цэнтрвыбаркама Лідзіі Ярмошынай і неўдзел у выбарах Александра Лукашэнкі. Я правильно кажу? Правильно, і это, да рэчы, перагукаецца з тым, пра што учора напісаў Зянон Пазняк. То есть ён звярнуўся за дозвай да кансерватыўна-хрысціянскай партыі, і там напісана, значит, патрабаванне Лукашэнкі не ўдзельнічаць, зняццё Ярмошынай і там трэці пункт таксама блізкі, не прыгадаю зараз, але ўчора чытаў. Это пераклікаецца, это абсолютно тое, чаго хоча зараз беларускі народ. Лукашенко ідзе на 7-й тэрмін. Ніякіх 7-х тэрмінаў. Ён не павінен удзельнічаць. Это павінна быць патрабаванне, калі ён заяўляе, што будзе удзельнічаць мірны масавы пратэст. Добра, вы несете, подаете документы на регистрацию инициативной группы. Ну вот, один кандидат Павел Севярынц, ці один кандидат Алексей Янукевич, тут пакуль без розніцы. Але прымае гэтыя документы Лідія Михайловна Ярмошина. Вы кажете, ну ладно, пачакаем. Потым собрали подписы, приносите подписы на регистрацию, зноўку их прымае Лідія Михайловна Ярмошина. Плюс вы ведаете, что уже подадены документы на регистрацию кандидатам у прэзідэнта Александра Лукашэнкі. Что вы робіце? Як толькі будуць абвешчаныя так званыя выборы, мы разумеем, што ніякіх сапраўдных выбораў не рыхтуецца, мы пачынаем мірныя масавыя пратэсты. І на мой погляд, яны павінны быць рэгулярнымі. І ад рэакцыі на іх улады а таксама ад укладу беларускага народа залежыць, што будзе далей. Калі людзей выходзіць шмат і выходзіць яшчэ больш наступны раз, ну, напрыклад, кожную нядзелю о 12 гадзіне, так, абвясцілі так званыя выборы. Бліжэйшую нядзелю 12:00 Лукашенко не павінен удзельнічаць. Людзі выходзяць як на маўклівыя акцыі, як у Берасці супраць акумулятарнага завода, і пратэстуюць. Калі ў гэты момант адбываюцца рэпрэсіі, нават у нас у стратэгіі прапісана, што мы ўжо пачынаем разглядаць пытанне байкоту. То есть не ўдзелу ў гэтым усім. Калі не адбываецца рэпрэсіяў, а снежаньская сітуацыя, напрыклад, пакуль што даюць выходзіць і даюць пратэставаць, ну, Захад правёў, напрыклад, чырвоныя лініі. Не кранаюць людзей, якія патрабуюць свабодных выбараў. Людзей становіцца больш. І вось тут уже, разумееце, вось гэта ўжо палітычны ціск, народ робіцца суб'ектам. Народ робіцца сіла, якая ўплывае. І тады патрабаванні могуць быць такія. Мы прыходзім са спісам ініцыятыўнай групы ў колькасці некалькіх тысячаў чалавек, стаім перад Цэнтрвыбаркамам і патрабуем ўсіх фальсіфікатараў зняць. Мы патрабуем, значит, каб Лукашенко не ўдзельнічаў. Калі трэба, мы можам сабрацца яшчэ і яшчэ. Разумееце, вось гэта і ёсць ламанне сцэнару фальсіфікацыі, які ёсць цяпер. Калі мы просто прыходзім, падаем і кажам, ну, ладно, нічога, так, як і заўсёды. Ну, добра, мы тады пайшлі, будзем чакаць, значит, наступных крокаў Ярмошыны і ЦВК. Не. Народ вяртае сабе выбары. У 2020 годзе, я думаю, што мы пачнем якраз такі з гэтага. І, дарэчы, стратэгія прапанаваная Мікалаем Статкевічам, стратэгія прапанаваная еўрапейскай Беларусю. Яна не супярэчыць такому падыходу, там таксама людзі гатовы падтрымліваць пратэсты. Учора ў Гомелі я просто паразіўся. Калі на абароце аркушоў мы папрасілі напісаць людзей, а што вы гатовыя зрабіць для таго, каб нешта змяніць у Беларусі, 90% пішуць: удзел у плошчы, масавыя пратэсты, я гатовы выйсці на вуліцу. Ну, я нават такога не чакаў. Дарэчы, вось важнае пытанне, сапраўды актуальнае, задае нам Іван Вядзенін. Калі ў Беларусь прыйдзе каранавірус, як зменіцца стратэгія? Бо масавыя сходы могуць стаць небяспечнымі. Ну, ведаеце што, дай бог, каб каранавірус, халера
ці яшчэ якія-нибудь небяспечныя хваробы Беларусь абміналі. Ну, калі прыйдзе, ну, будзем ратавацца ад гэтага. Я перакананы, што крамы ў нас не закрыюцца і жыццё не застапарыцца. Але ў працяг вось адказа Паўла на папярэдняе пытанне я хочу сказаць, што я, напрыклад, ну, пакуль што не лічу верагодным, што Лукашенко сыдзе ў 2020 годзе там ці Ермошыну ён здыме, але тактыка у нас павінна быць такая: мы застаемся ў працэсе, пакуль мы, то бок дэмакратычныя сілы, набіраюць балей, а ўлада іх губляе. І мы сочым па сітуацыі. Калі мы бачым, што так, мы упіраемся в тую сітуацыю, калі наш удзел у гэтым працэсе нясе больш мінусаў для дэмакратычных сілаў для краіны, мы з гэтага працэсу выходзім. Пакуль што мы бачым, што вось і вось гэтая дамоўленасць, што будзе працэдура народнага галасавання, і нават яна яшчэ не пачалася, але ўжо мы бачым, грамадства абуджаецца, гэта адназначна на плюс дэмакратычным сілам. Вот адназначна на плюс. Як толькі мы пабачым, што гэты баланс становіцца не на нашу карысць, тады з гэтага працэсу трэба выходзіць. Павел, у панядзелак у нас у эфіры быў палітолог, палітычны аналітык Павел Усаў, які сказаў, што хутчэй за ўсё, калі Павел Севярынец стане адзіным кандыдатам, то коаліцыя мгновенно развалится. Кожны пойдзе сваім шляхам і гэтак далей. Аргументацыю можна паслухаць у эфіры, але галоўнае тое, што найхутчэй Павел не пагодзіцца з тым планам дзеянняў ці праграмай адзінаю, якую яму супольна напішуць коаліцыі. Як вы лічыце, разваліце вы коаліцыю сваёй перамогай? У коаліцыі у нас закладзены прынцып кансенсуса. То бок усе павінны пагадзіцца. Не будзе такого, што хтосьці праігнаруе думку калегаў альбо там думку адзінага абранага. Таму я думаю, тое, на чым мы здольныя будзем пагадзіцца, вот это будзе платформай для далейшых дзеянняў. Перакананы, што не разваліцца. Паўла Вусава я вельмі паважаю, але ён такі палітычны песіміст. Ён пастаянна абвастрае нейкія там негатыўныя моманты ці наступствы. Я разумею, пасля 26 гадоў Лукашэнкі это можа стаць там, ну, не знаю, агульным фонам. Я все-таки за тое, каб верыць, па веры вашай будзе вам, і верым у тое, што народ можа абудзіцца. Ёсць верагоднасць, яна зараз не статыстычная пагрэшнасць, яна зараз досыць такая высокая, калі глядзець вот на працягу апошніх гадоў, што на працягу гэтага года можна будзе дамагчыся перамену ў Беларусі, можна будзе зламаць рэжым, можа быць форс-мажор. Мы зараз бачым, што з бензінам адбываецца, становяцца прадпрыемствы, там велізарныя праблемы, здароўя Лукашэнкі ўрэшце рэшт. І гэтыя чыкі могуць сыграць на тое, каб сістэма зламалася ўжо ў гэтым годзе. Мы павінны быць да гэтага гатовы. Я падтрымліваю Алексея, які кажа, што будзем глядзець плюсы і мінусы, будзем нарощваць сілу, і калі мы набіраем гэтую моц, яна можа спатрэбіцца літаральна вось ужо улетку ці ўвосень. Алексей, вам тое ж самае пытанне, але з крыху іншым, таму што ў каментарах пад гэтым нашым відэо Андрэй Егораў, таксама палітолог, напісаў: хто б не стаў з прэтэндэнтам адзіным, коаліцыя ўсё адно разваліцца. Так што і вы станеце адзіным, ўсё адно разваліце коаліцыю. Ну, я хочу сказаць, што калі коаліцыя раптам і разваліцца, то это дакладна не будзе звязана, і гэта будзе звязана з асобай аднаго з прэтэндэнтаў, то это дакладна не будзе асоба Паўла і не моя асоба. Але спадзяюся, што все нормально, мы хутка перажывем. Гэта вы зараз на каго намякавалі? Ну, здагадайцеся з 3 разоў, да? Давайте вот вы прямо отказываете на пытанне, а не здагадайтесь, а потом скажете: это ж Лукашук сказал, а не я. Алексей спрактыкаваны палітык. Ну, вось, але семян не назовете. Прынцып кансенсуса, ну так імёны на столе ляжаць. Ну что тут называць? Тут все зразумела. Вы прочитайте, что лежит на столе. Мне вось адсюль можа не так бачна, но вот у вас тут ноутбук, у вас все цудоўна бачна. Але насамрэч, ну, ніхто нікому не кляўся, кажуць, гэта не шлюб, да? То есть это вот коаліцыя. У тых межах, у якіх людзі на сябе абавязкі бяруць і арганізацыі бяруць, я перакананы, што выканаюць, таму што, ну, все ж таки адказнасць яна ёсць. А там чакаць, што створыцца нейкі
другі беларускі народны фронт, в які сольюцца все арганізацыі і так далей, не трэба чакаць, і ну, такая задача не стаіць, таму все ў парадку. Алексей, ад Юрыя Татура пытанне вам. Ці падтрымлівае Алексей Янукевич і кааліцыя план севярынца на масавыя пратэсты? І адразу ад яго ж пытанне да Паўла. Ці адмовіцца Павел Севярынец ад свайго плана, калі кааліцыя прагаласуе супраць іх? Алексей. Да, ну, я так скажу, что ва ўсіх дэталях, может быть, я план Паўла не чытаў, але базава вот тое, пра што мы гаварылі, тое, што я чытаў, я падтрымліваю гэты план. А кааліцыя? Вся. Ну, вот я за коалицию. Ну, ваше меркаванне. Вот, ну, будем размаўляць. У вас же павінна быць палітычная чуйка, як это кажуць. Вот як вы вот адчуваеце? Будем размаўляць. Будем размаўляць. Всё ж таки працэс знаходзіцца ў дынаміцы. Нехта змяняе і трансфармуе свае погляды. Для некага нешта больш прыярытэтнае, нешта менш прыярытэтнае. Плюс людзі таксама внутры кааліцыі будуць глядзець на рэакцыю грамадства. І калі сапраўды Павел і ягоныя прапановы знаходзяць разуменне ў грамадстве і падтрымку, я думаю, што гэта таксама будзе аргументам для тых, хто яшчэ сумнеецца ўнутры кааліцыі. Павел, ці адмовіцеся свайго плана, калі кааліцыя прагаласуе супраць яго? Кааліцыя не зможа прагаласаваць супраць плану, таму што ў нас кансенсус. То есть галасаванне павінна адбывацца падняццём 5 рук. І мы зможам, скажем, знайсці нейкі кампраміс, альбо мы зможам аддаць свабоду дзеянняў там кожнаму з прэтэндэнтаў на адзінага да кангрэса. На кангрэсе могуць быць, дарэчы, заключаныя там фінальныя дамовы, апошнія дамовы. Таму тут праблем я не бачу. Это, як сказаў Алексей, у дынаміцы пытанняў няма. Пакуль што мы абмяркоўвалі, мы знайшлі там нейкія адрознасці ў нашых планах з калегамі разам. Калі не памыляюсь, ужо ў пятніцу мы будзем працягваць абмеркаванне стратэгіі, і, магчыма, мы высунем нейкую платформу, з якой пагодзяцца ўсе. Ну, а астатнія зноў жа все, ездзім па гарадах, адгукаецца, як кажа Алексей, все цудоўна, рухаемся туды. Не адгукаецца, ёсць праблемы, там, ну, добра, давайте пашукаем іншых шляхоў. Гэта дынаміка, але вот зараз пакуль мы на хадзе, мы адчуваем контакт з людзьмі, мы ловім вось гэтую сілу, якую народ хоча перадаць нам, з якой разам ён хоча ісці, і я думаю, што супольная стратэгія будзе магутнай. Супольная стратегія адзінага, падмацаваная сустрэчамі, падмацаваная вось гэтай атмасферай яднання, яна павінна быць... Ну, але наколькі яна будзе стратэгіяй пратэста, на які вот, да якога вы схіляеце? Ну, глядзіце, іншых варыянтаў-то няма. То есть, па вялікім рахунку, ёсць безагаворачны байкот, так? То есть байкот з самага пачатку, мы ні ў чым не ўдзельнічаем, ну, як бы нічога рабіць не трэба, і гэта нічога не мяняе, па вялікім-то рахунку. Так? Ёсць безагаворачны ўдзел. Што б там не рабіла Ермошына, як бы не ішла справа, мы ўдзельнічаем, ідзем да канца, но это шлях там Тані Караткевіч у 2015 годзе. Ён вядзе ў нікуды. Мала таго, ніяк з байкотам нават нічога не адбываецца. Адбываецца расчараванне. Адбываецца, як бы, ну, маральны ўпадак у грамадстве. Адзінае выйсце, якое можа аб'яднаць і прыхільнікаў удзелу, і прыхільнікаў байкоту, як это не дзіўна, это пратэст. Таму што і прыхільнікі удзелу, і прыхільнікі байкоту хочуць свабодных выбараў. Давайте выступаць за іх. І я прапановаў гэта і Мацкевічу, і еўрапейскай Беларусі, і калегам-партыйцам. Ну вот 31-й кандыдат Міколы Статкевіча просто зараз выступаў. Алексей, дадзіце што? Я думаю, что ну вот вы прымаеце, не трэба вот про это казаць, это ён так сказаў, я цытую словы. Там вот вы со сваімі вот жартам про Оушена вельмі трапна, значыць, ацэнілі вось гэтыя патугі. Ну але вы прымеце стратэгію пратэста, калі яна будзе, вот для вы адзіны кандыдат, вам распрацавалі з дапамогай Паўла стратэгію пратэста адзінага кандыдата, вы яе прымаеце? Нет, ну адзіны кандыдат не можа не прымаць тую супольную стратэгію, якая была распрацавана. Ну не можа. Ну вот душа у вас не ляжыць, вы говорите, ну не могу я. Ну калі у меня не ляжыць душа, значыць я не падыму руку, ці там спадар Горкас усё не падыме руку, калі гэта будзе абмяркоўвацца. То есть Павел гэта растлумачыў, у нас ёсць прынцып кансенсусу. Вот про рэч паспалітую чулі? Магчыма, такое, да, я разумею, але вот гэты кансенсус, у выніку якога, можа быць, я супраць гэтага, а я супраць гэтага. Гэта і разваліць кааліцыю па выніку, яшчэ нават не выбраўшы адзінага да канца. Але ёсць рэчы, якія яднаюць усіх.
напрыклад, там, што плошча павінна пачынацца перад днём галасавання, скажем, ну, людзі кажуць так, сапраўды, это добрая ідэя. В тым, што мы павінны пратэставаць супраць неўключэння людзей у камісіі, супраць удзелу Лукашэнкі, ну, павінны мы пратэставаць. Як пратэставаць? Это таксама пытанне, як бы, тактыкі. Давайте абмяркоўваць яе. Мы пагаджаемся з тым, што нам трэба масавае назіранне. Ні па 2, ні па 3 чалавекі на участку, 15-20. І каб людзі заставаліся на участках у дзень галасавання позна. Каб в прысутнасці людзей лічылі галасы. Напрыклад, калі дойдзе да галасавання, так? Таксама мы ўсе пагадзіліся з тым, што калі не рэгіструюць адзінага, байкоту, других варыянтаў няма. Рэпрэсіі будуць, трэба разглядаць пытанне пра байкот. То есть, словом, у нас ёсць контурная аснова стратэгіі, з якой практычна ўжо пагадзіліся ў пагадненні ўсе. Яна зараз можа быць нарощаная за кошт дадатковых пагадненняў. Можна на заканчэнне пытання Анатоль Шумченко задае. Як вы адносіцеся да таго, што адзін з кіраўнікоў «Гавары праўды», ну, Дмітрыеў, чаго хаваць, назваў іх кааліцыю кааліцыяй нацыяналістаў, відавочна з пэўным падтэкстам. Як бы вы яму адказалі? Алексей, вас ображает то, что вас да не отнесли до коалиции националистов? Ну, меня, конечно, можа крыху закранаць, што некаторых людзей, якія не вартыя гэтай высокай годнасці і знаходзяцца в коаліцыі, назвалі нацыяналістамі, але то, што мяне назвалі нацыяналістам, мне не Вы ізноў на каго намекаете? Скажите уже хоть концы размовы нашей. Вот ну, Зміцер, наберитесь смелости политичной. Адзінае, што я могу сказаць, шершеля фам. Две фам. Да. Де фам. Вот так вот. Excusez-moi. Сексіст вы, вот что я вам скажу. Дзякуй вялікі. На гэтым мы завершым наш эфир. Павел Севярынец, Алексей Янукевич, прэтэндэнты на адзінага кандыдата ад апазіцыі. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Сумесна стрым Еўрарадыо і яе прамовы. Я разумею, што не на ўсе пытанні паспелі адказаць, але я думаю, не апошні далёка раз сустракаемся. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Дзякуй.